Возлюбленные парафяне, дорогие браты и сестры, поважанные люди доброй волі. Сёння у календары нашага жыцця, як заўсёды, прыходзіць час Божага нараджэння. Мы з вялікай радасцю сустракаем гэтыя святы, таму што святы Божага нараджэння нясуць з сабой клімат сямейнага цепла, нясуць з сабой клімат атмасферы, у якой чалавек адчувае дотык Бога, бо Бог становіцца адным з нас, нараджаецца як дзіця, уваходзіць у гісторыю чалавека, прымае лёс чалавека, падзяляе гэты лёс і уваходзячы ў жыццё, становіцца ва ўсім падобным да чалавека апроч граху. Святы Божага нараджэння заўсёды запрашаюць нас думаць аб чымсьці добрым, светлым, а менавіта аб Божым дары, аб Божай прысутнасці. Свята Божага нараджэння запрашаюць нас стварыць клімат у нашых сем'ях, клімат прысутнасці Бога, клімат прабачэння, падзякі, узаемных віншаванняў і чакання, што Бог сёння наведае нашу сям'ю. Возлюбленыя, святы Божага нараджэння – это святы, якія мы чакаем з вялікай радасцю. І святы Божага нараджэння, яны прыносяць нам надзею на лепшае жыццё. Было б няшчыра, калі б у гэтым 2020 годзе не ўзгадаць, што святы Божага нараджэння ўсё ж такі з'яўляюцца і азмрочаныя крыху і ў нашым горадзе. Таму што апроч вялікай славутасці, якую мае наш горад, магутных машын, белаза, у нас, на жаль, але паявілася іншая славутасць. Это менавіта жодзінская вязніца. І шмат асобаў, якія маюць іншую думку, грамадска-палітычную, атрымалі цярпенне, былі пакрыўджаныя ў сваім перакананні, не прынятыя, не зразуметыя. І сёння асаблівым чынам хочацца выказаць салідарнасць з тым, хто выказаў сваю думку іначай, чым чакала грамадства, і святы Божага нараджэння для некаторых асобаў будуць праходзіць у смутку, а можа нават у болю. Возлюбленыя, хочацца ўзгадаць, што Божае нараджэнне – это свята, калі Хрыстус запрашае жыць па-божаму. Божыя прыказанні ніхто не адмяняў. Яны нясуць сапраўднае святло. І калі б усё грамадства трымалася б гэтых Божых прыказанняў, прыняла запрашэнне Хрыста, можна ўявіць, у якой радасці, у якой гармоніі будавалася б нашае штодзённае жыццё. Сёння варта ўзгадаць, што сапраўдны мір і сапраўдны Божы супакой будуецца толькі і выняткава на праўдзе, на справядлівасці, на ўзаемнай пашане і дабрыні. Няма іншай дарогі. І калі гэтая праўда ламаецца, той, хто чыніць такі ўчынак, у напрамку паяднання павінен пачатак папрасіць прабачэння, зрабіць адшкадаванне і адбудаваць зламаныя адносіны. Менавіта ў вігілію свята Божага нараджэння мы чынім гэта ў нашых сем'ях. Возлюбленыя парафяне, дарагія браты і сёстры, людзі добрай волі. Нягледзячы на тое, што можам перажываць складаныя моманты, мы не можам забыцца, што Хрыстус заўсёды прыходзіць у сэрца, якое яго чакае, у сэрца, якое рыхтуе Божы грунт на прыход Бога. Таму ад шчырага сэрца жадаю вам, каб святы Божага нараджэння, нават для тых асобаў, для якіх яны сталі азмрочаныя, былі момантам перамены, момантам прабачэння, момантам пашаны, момантам, у якім часам панад людскія сілы, чынячы крок у напрамку прабачэння, адкрываем свае сэрцы на Бога. Дазвольце шчыра павіншаваць вас са святам Божага нараджэння, пажадаць, каб мір, супакой, згода, любоў, Божая прысутнасць заўсёды была ў вашых сэрцах і ў вашых сем'ях. Беражыце гэтае дабро. Са святам Божага нараджэння.